Литературные ночи с Василем. Прывітанне. Чацвер, і наступілі яны літаратурныя ночы. А гэта значыцца, што з намі тут цудоўная спадарня Алена. Вітаю ўсіх. Файная спадарня Александра, якая замыкае дзверы, каб там больш ніхто не шумеў і здымае нас на свае файныя тэлефоны. Цудоўны пан Янек за пультам гукарэжысэра і я, Васіль Дранько-Майсюк. Всё гэта разам літаратурныя ночы, і сёння мы з вамі пагаворым пра аднаго з моих самых любімых паэтаў 19 стагоддзя, якога завуць Адам Міцкевіч. 24 снежня яму споўнілася, усе адзначалі 225 гадоў з дня нараджэння аўтара пана Тадэуша, аўтара дзядоў, свіцязянкі. І я хочу сказаць, што мы будзем гаварыць не толькі пра самога Адама Міцкевіча, хаця і пра яго таксама, але і пра тое, які значны след ён пакінуў увогуле у нашай культуры. І это сапраўды так. 19-20 стагоддзе цяжка знайсці беларускага пісьменніка, я маю на ўвазе значнага, яркага, эпахальнага пісьменніка, які б так ці не іначай не зазнаў бы уплыў Адама Міцкевіча. І ў гэтым вельмі цікава разбірацца. Гэта вельмі цікава вывучыць, пра гэта вельмі цікава гаварыць. А таксама будзем гаварыць пра тое, як Адам Міцкевіч дапамог адолець, перамагчы д'ябла. Не просто д'ябла з рагамі, з капытамі, а таго умоўнага д'ябла, які заўсёды ёсць каля нас, які хоча нас зрабіць слабейшымі, які хоча нас зрабіць такімі няўпэўненымі, які хоча, каб мы заўсёды адчувалі сябе пераможанымі, а не пераможцамі. Так вось, дух Адама Міцкевіча, яго творчасць, яго энергетыка дапамагала. І дапамагала ў самыя неспрыяльныя часы. А пад самымі неспрыяльнымі часамі я называю заўсёды 1930-е гады. Увогуле, Адам Міцкевіч мяне здзіўляў, і першае маё здзіўленне было, калі мне было 14 гадоў, я паехаў у Давыдгарадок да дзядулі і бабулі, і там у іхняй бібліятэцы было вельмі цікавы кнігазбор. Там паміж кнігай Анатолія Вялюгіна «Рыбы нашых рэк», эту кніжку я любіў чытаць у 5-6 гадоў, і паміж дзіцячай кніжкай Рыгора Барадуліна пра індыкулу-кудыкулу я раптам убачыў пана Тадэвуша. Старенькі томік, пан Тадэвуш. Я подумаю, там нешта такое нецікавае, шматслоўнае, балбатліва, рыфмаванае. Я пачаў чытаць з вялікім скепсісам у душы і адчуў, што мяне ўжо на другой-трэцяй старонцы гэта гісторыя зацікавіла. Я зразумеў, што Адам Міцкевіч гэта не нешта такое нецікавае, манументальна, такое некае адсталае. Не, ён яркі, ён вострасюжэтны, ён іранічны, цікава чытаць, цікава сачыць за тым, як яго героі себе паводзяць. Вось, для мяне это было сапраўднае адкрыццё. Пасля гэтага я прачытаў і дзяды, і яго балады, і я зразумеў, што Адам Міцкевіч ва ўсе ўзросты, ва ўсе часы, ва ўсе настроі, які б ці не былі сумныя настроі, ці сярэднія, ці вясёлыя, ён заўсёды дарэчы, ён заўсёды дапамагае, ён заўсёды спрыяе. І ўвогуле ён натхняў. Адам Міцкевіч падняў і натхняў палякаў, натхняў беларусаў, казаў ім, што вы магутныя, вы моцныя, вы павінны ганарыцца сабою, і таму нездарма і польскі народ і беларускі народ любяць Адама Міцкевіча. Беларусы любяць, таму што он нарадзіўся ў Наваградку, таму што ў аснове яго твораў былі беларускія легенды, паданні. Вось, польскі народ любіць Адама Міцкевіча за яго цудоўную мову, любіць за тое, што он падняў польскую паэзію на вышэйшы просто ўзровень рамантызму. І таму і палякі, беларусы яднаюцца пад дахам Адама Міцкевіча. Мне гэта вельмі падабаецца. Гэта пісьменнік, які не раз'ядноўвае, а які яднае. І нам вельмі важна цяпер яднацца. Абавязкова не сварыцца, а яднацца. А музычным аздабленнем у нашай сённяшняй перадачы будзе таксама знакаміты рамантык, той, які яднаў скандынаўскія народы, геній нарвежскай музыкі Эдвард Грыг. Сёння мы будзем чуць урывачкі з яго
яго п'есы «Пер Юнд», таксама яго знакамітыя канцэрты для фартэпіяна. Эдвард Грых зрабіў тое ж самае, што Адам Міцкевіч. До яго нарвежскую музыку і ўвогуле музыку скандынаваў мала хто ўспрымаў сур'ёз. Ну, музыка і музыка. Вот немцы гэта так, французы гэта так. А што нарвегі, што яны могуць даць? А Эдвард Грых, дзякуючы таму, што ён у 60-е і 70-е гады зрабіў проста прарыў у нарвежскай музыцы, выкарыстоўваючы мелас свайго народа, выкарыстоўваючы песні свайго народу, так? Ён падняў гэту музыку на найвышэйшы ўзровень, і дзякуючы гэтаму ён яднаў скандынаваў, ён яднаў тыя народы, і цяпер Эдвард Грых это просто, ну, нацыянальны герой і адзін з самых папулярных кампазітараў увогуле на планеце Зямля. Таму мы будзем чытаць творы Адама Міцкевіча, мы будзем гаварыць пра Адама Міцкевіча і слухаць музыку Эдварда Грыга. І давайте адразу і пачнем з Эдварда Грыга. Пан Янек. Вось мы пачалі з такіх фанфараў у гонар нашага героя, і гэта не здарма. Гэта быў «Пер Юнд», увертюра, у сэнсе прэлюдыя да гэтага цудоўнага твора. Ну а мы перайдзем да расповеду пра жыццё Адама Міцкевіча і пагаворым менавіта пра яго дзіцячыя гады. Што ён любіў, чым ён займаўся, як ён жартаваў, якія яго былі дзівацтвы, калі ён склаў свой першы верш. І пачнем з таго, што ён ужо змалку любіў вандраваць. Мы ж ведаем, што Адам Міцкевіч быў знакаміты вандроўнік, ён аб'ездзіў усю Еўропу, напрыканцы жыцця нават паехаў у Турцыю, так, дзе ён толькі не быў. Дык вось, яго жарсць да падарожжаў вандровак праявілася яшчэ ў самым малым узросце. У дзяцінстве любіў ездзіць на доўгай спадніцы маці. Дачка Адама Міцкевіча Марыя Гарэцкая па ўспамінах пра свайго бацьку гаворыць, што маленькі Адам любіў садзіцца на хвастатую спадніцу маці, якая цягала яго гэтак па пакоях, а маленькі Адам уяўляў тады, што ён плыве на лодцы ці едзе на санках. У дзяцінстве ў жыцці Адама Міцкевіча вялікую ролю адыгралі сабакі. Напрыклад, сабака падзяліўся з нашым героем бутэрбродам. За гэта паэт увекавечыў яго ў сваёй паэме «Дзяды». Як мала трэба, каб цябе увекавечылі ў паэме «Дзяды». Дзяліцеся бутэрбродамі, і ваша імя будзе ў гісторыі. Дык вось, аднойчы маленькі Адам сядзеў на ганку, еў хлеб з маслам. Кавалачак гэта хлеба ён хацеў даць свайму сабаку, якога звалі Крук. Хацеў даць Круку. Але сабака схапіў усё, увесь бутэрброд. Малы голасна расплакаўся, а чатырохногі прыяцель, пэўна, уражаны гэтым, паклаў хлеб, які быў ужо ў зубах, на калені хлопчыку, і як бы падзяліўся з ім папалам. Паэт за гэта потым ушанаваў Крука ў 4-й частцы паэмы «Дзяды». Калі памёр бацька і сям'я засталася без абаронцы, дом Міцкевічаў вартаваў містычны чорны сабака. Адбылося гэта зімой 1812 году падчас напалеонаўскай кампаніі ў Расіі. Марыя Гарэцкая ў спамінах пра свайго бацьку піша, што «Якісьці таямнічы велізарны чорны сабака прыблудзіўся невядома адкуль і вартаваў цэлую зіму па начах дом Міцкевічаў. Ён ляжаў на снягу, ён вартаваў, ён нікога не падпускаў, але і ў хату не заходзіў. Пасябраваў ён толькі з маці паэта, якая таксама яго назвала Круком у гонар першага сабакі. Так прайшла зіма, а калі ўжо ўсё супакоілася, сабака знік гэтак жа таямнічак і з'явіўся і пакінуў у дзяцей уражанне некай легенды, тайны, чагосьці містычнага.
містычнага. Пісаць Адам Міцкевіч пачаў за адной незвычайнай падзеі. І гэта падзея для жыхароў Навагрудку была дастаткова трагічнай. Ну, уявіце, пачатак 1811 года. Пажар! Весь Наваградак у пажары, а малы Адам Міцкевіч сеў на руіны Наваградскага замку, глядзіць на ўсё з такім спакоем і раптам адчувае прыліў натхнення. Людзі бегаюць, людзі там імкнуцца змагацца з гэтым агнём, а наш юны герой піша сваю першую оду. Ода аб пажары. Затым, калі ён чытаў яе жыхарам Наваградка, усе былі ў вялікім захапленні. Усе нават дэкламавалі яе, весь Наваградак, каб мы зараз на машыне часу трапілі ў 1811 год і спыталіся ода аб пажары, любы б яе працытаваў. Ну, а мы зараз, хай наша цытата будзе музычная, і зноў Эдвард Грыг Пер Гюнд. Гэта была такая дастаткова самотная мелодыя, каб мы адчулі сапраўды сум наваградцаў па тым, што многія дамы згарэлі, сум па тым, што многае не збераглося, то што пажар гэта заўсёдная бяда, і самы страшны праклён, каб у цябе хата згарэла. Я памятаю, у Давыдгарадку так казалі, страшней за гэта праклёны нічога не было. Вось, таму можна зразумець, як увогуле, юны Міцкевіч, зусім маленькі хлопчык, як ён стараўся хаця б усцешыць сваіх сяброў і тых, хто жыў на Наваградку, гэтай одай, каб хоць крыху падняць ім настрой. Вось. Дык вось, неўзабаве, пасля трыумфу оды аб пажары, Адам Міцкевіч не спыніўся і напісаў новую оду, але чамусьці быў за яе пасаджаны ў школьны карцар. Гэта адбылося пасля таго, як ён напісаў свой другі паэтычны твор. Што ж там такога было забароненага? Здаецца, нічога забароненага не было. Адам Міцкевіч стварыў новую оду. Яна была такая хорарная, такая романтычная. Яна расказвала пра душу Міндоўга. І гэтая душа блукае па былых прасторах Вялікае княства Літоўскага і пераўвасабляецца то ў зубра, то ў мядзведзя, то ў нейкіх рыцараў. Яна блукае, не знаходзіць сабе спачынку. І вось, і назваў ён яе ода аб Міндоўгу. Калі Адам Міцкевіч прынёс у школу гэты свой твор, дык дырэктар Ракіцкі пасадзіў яго ў карцар, не верачы, што хлопчык мог напісаць такі верш. Хутка памылка наіўных педагогаў адкрылася, а імя маладога паэта ўпісалі ў залатую кнігу школы. Ён стаў зоркай Наваградка, паэтам нумар 1. Калі быў навучэнцам, дык іграў у школьным тэатры. Дазваляў сабе жарты з партнёрамі па сцэне. У адным са спектакляў Адам Міцкевіч іграў Барбару Радзівіл і жорстка пажартаваў з артыста, які быў па ролі яго каханкам. Дык вось, школьнікі сапраўды Наваградку наладжвалі аматарскія спектаклі. Аднойчы ўзімку была сыграна з вялікім поспехам п'еса Фелінскага «Барбара».
Міцкевіч у ролі Барбары Радзівіл, жартуючы наступіў на руку вучню, які граў ролю каханка. І стаяў перад Барбарай на каленях. Бедны гэты каханак. Пальцы баляць, а ён мусіць прамаўляць нейкія свае маналогі доўгія. Дык вось, калі апусцілі заслону, гэты каханак кінуўся на каралеву, раздзіраючы ёй твар пазногцямі. Беднаму Адаму прыйшлося тады выкарыстаць вялікія слаі проста грыму, каб, выступаючы наступнай дзеі, схаваць ад публікі гэтыя драпіны. У юныя гады наш герой быў не толькі жартаўніком, але часам паводзіў сябе як герой з вэстэрнаў. Напрыклад, палохаў выпадковых спадарожнікаў на фурманцы пісталетам. Калі ён упершыню выправіўся з Наваградка ў іншы горад, выправіўся ў навуку, дык вось, ён ад маці атрымаў 11 дукатаў, ну а сам прыхапіў і пісталет. Ехаў ён звычайнай фурманкай разам з 3 габрэямі. Адам, бачачы сябе ў незнаёмым і па яго думцы такім падазроным асяроддзі, дастаў з куфра свой гэты пісталет, вычышчаны перад ад'ездам з Наваградка, зарадзіў яго так дэманстратыўна шротам і паклаў на калені, не спускаў вачэй з бедных габрэяў. Агнястрэльная зброя ў руках вучня выклікала ў сваю чаргу неспакой суседа. Пачаў ён угаворваць схаваць пісталет. Але ўгаворы якраз павялічылі падазронасць Адама. Мудры габрэй гэта зразумеў і запытаўся: Ну, а колькі ж у паніча грошай? Адам замоўк. Тады стары Янкель, а так менавіта і звалі нашага габрэя, выцягнуў свой кашалёк, поўны срэбра, асігнацый, золата і сказаў: Ну, бачыш, паніч, што ў мяне болей. І калі б я хацеў паніча зарэзаць, дык у мяне б усё адабралі, і я сам пайшоў бы ў Сібір. Гэты аргумент так пераканаў Адама, што ён схаваў свой пісталет, і падарожжа прайшло без прыгодаў. Ну а ў нас зараз ізноў невялічкая музычная паўза. Эдвард Грых. Вось так весел Адам Міцкевіч у рытм музыкі Грыга ехаў далей, ехаў туды, у сваю будучыню, ехаў на сустрэчу ўжо са сваім цікавым драматычным лёсам. Вось, ехаў, каб сустракацца з філаматамі, з філарэтамі, з якімі ён сябраваў, ехаў наперад да сваіх бясконцых эміграцый, да сваіх трагедый, да сваіх трыумфаў. Да ўсяго гэтага цудоўнага ён ехаў, пакуль хай едзе. Ну, а мы, што ж мы ўсё б анекдоты з жыцця Міцкевіча. Час цяпер пагаварыць пра нешта ўжо і сур'ёзнае, а дакладней пра тое, як паэзія нашага героя паўплывала на беларускіх літаратараў. Без яго творчасці ўвогуле цяжка ўявіць, як бы развівалася наша прыгожае пісьменства. Так, пачынаючы з 19 стагоддзя мы можам прыгадаць ужо Яна Баршчэўскага. Ян Баршчэўскі, які
стварыў шляхціца завальню альбо Беларусь фантастычных апавяданнях, цэлы такі празаічны серыял, дзе паказаў поўнач Беларусі містычную, поўную розных хохлікаў, шатаноў і розных дэманаў. Гэта уплыў Міцкевіча, гэта уплыў яго дзядоў, гэта уплыў яго містычных баладаў, безумоўна. Мы павінны згадаць і Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, пра кого мы зрабілі вялікі глобальны серыял. У Дуніна Марцінкевіча таксама ёсць шмат ад Міцкевіча. Жывасць, іронія, гратэск, тэатральнасць. І не забывайма, што Дунін Марцінкевіч быў першым перакладчыкам пана Тадэвуша. Першым перакладчыкам. Ён першы, хто пераклаў яго на беларускую мову. Вось. Ну, а цяпер перайдзем да 20-го стагоддзя. Вастрыню, містыку, дзёрзкую непакорнасць, свабоднае перасэнсаванне старадаўніх легенд, за якімі хаваецца крытыка сучаснасці, пераняў ад Міцкевіча Янка Купала. І гэта асабліва бачна ў такіх купалаўскіх шэдэўрах, як «Магіла льва», «Бандароўна», «Сон на кургане», у ягоных вершах, асабліва тых, які ён склаў у 10-е гады перад Першай сусветнай вайной і падчас яе. Янка Купала, як пісаў пра боль, гвалт, здраду, вар'яцтва, паэт, для якога розніцы паміж рэальнасцю і пеклам амаль не было ніякай. Натхняўся менавіта падобнымі інфернальна-фантастычным бокам вершаў і паэм Міцкевіча. Боль Міцкевіча за свой народ, які згубіў сваю незалежнасць, тоесны такому ж болю Янкі Купалы за сваіх суайчыннікаў. Так што ў гэтым сэнсе яны былі вельмі блізкія. І вядома тое, што і Купала, калі першыя свае творы чытаў па-польску, адзін з першых паэтаў, які яго натхніў, быў менавіта Адам Міцкевіч. Ну, а мы ізноў вяртаемся ў акіян музыкі Эдварда Грыга. Пергюнд, калі ласка. Гэтая музыка, якая не можа ніяк спыніцца, таму што Грыга так проста не спыніш, і пан Янак толькі што гэта адчуў. Дык вось, гэтая музыка можа быць цудоўнай ілюстрацыяй і да паэму Адама Міцкевіча, і да выдатных, эмацыйных, рамантычных, балючых паэмаў Янкі Купалы. Яна нястрыманая, яна нервовая, яна як хвалі мора. Але Міцкевіч быў розны. Ён не толькі быў такім, як у гэтай музыцы Эдварда Грыга. Ён быў яшчэ і іншым. І вось гэту іншы яго бок вельмі ўпадабаў Якуб Колас. Якубу Коласу была блізкая светлая іронія Міцкевіча. Так. Яму, Якубу Коласу, вельмі імпанавала тое, што, ствараючы вялікія паэмы, Міцкевіч насычае іх безупынным дзеяннем, напаўняе гумарам,
чаго падобныя творы становяцца лёгкімі і проста амаль бязважкімі? Падобнай лёгкасці Якуб Колас і вучыўся у Адама Міцкевіча. Новая зямля, напоўненая ў першую чаргу іранічнай напеўнасцю, праз якую бы праз некі таемны партал можна ўцячы з прыкрага зняволення рэчаіснасці ў іншы выдуманы фантазійны свет, такой ідэалізавана прывідны, як сон роднай мінушчыны. Седзячы ў Парыжы, пасвараны з папам рымскім, расчараваны ў выніках паўстання 1830-31 гадоў, самотны і адзінокі Адам Міцкевіч, каб канчаткова не патануць у смутнаглядстве, стварае ці не самы яркі паводле сваёй фантазійнай нязмушанасці твор «Пан Тадэвуш», дзе яго радзіма з яе пушчамі, паляваннямі, пацешнымі шляхціцамі і цудоўнымі дамамі, прыгожымі раманамі і марамі аб гераічных паўстаннях паказана чароўным раем, поўным сонечнай цеплыні і радасці. Вось. І падобнае ж уражанне ўзнікае і ад новай зямлі, якую Якуб Колас, нагадаю, пачаў ствараць яшчэ ў царскай турме, у той перыяд, калі ён быў зняволенні, калі ад яго адвярнулася большасць сяброў, кінула каханая ягоная нявеста, а ў паэта ў Коласа быў выбар, ці заселіцца ў пятлі, ці змагацца з нягодамі рэчаіснасці, ствараючы светлую фантазію роднага краю, чыя жыццярадаснасць павінна перамагчы панурую турэмную нязменнасць рэальнасці. Як і для Міцкевіча, так і для Якуба Коласа шматлікія апісанні прыроды мелі падкрэслена тэрапеўтычнае значэнне. Па жыцці яны шмат у чым Міцкевіч і Колас сумняваліся, але захоўвалі нязменную ўпэўненасць. У простай ісціне людзі здрадзяць, прырода не. І таму у іх шмат было выдатных, сапраўды такіх продаапісальных момантаў. Цэлыя раздзелы, дзе ты чытаеш і забываеш пра ўсё ліхое, табе становіцца добра, гарманічна, шыкоўна. А калі табе становіцца добра, гарманічна і шыкоўна, то хочацца паслухаць яшчэ крыху Эдварда Грыга. Вось пад гэтую мелодыю вельмі добра дэкламаваць «Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы». Але мы пераносімся да іншага героя. Максім Танк таксама зазнаў значны ўплыў Адама Міцкевіча, але ў іншым ракурсе. Многія вершы і паэмы Максіма Танка 1930-х гадоў паводле сваёй падкрэсленай баладнасці, сацыяльнай вастрыні, непрыкрытыя нязгоды з тагачаснымі палітычнымі рэаліямі, паводле сваёй яркай драматургічнай тэатралізаванай такой вось упэўненасці, гэта ўсё таксама пераклікаецца з творамі Адама Міцкевіча. Абодва паэты дастаткова абвострана рэагавалі на тыя ці іншыя палітычныя і сацыяльныя з'явы. Маўчаць не ўмелі, нават калі трэба было. Складалі правакацыйныя эпіграмы, гумарыстычна-парадыйныя опусы, за якія пасля маглі цярпець і розныя непрыемнасці. Асцярожнасць і
баязлівасць гэта была не пра іх. Максім Танк увогуле не толькі творчасцю, але ўсім сваім жыццём шляхам нагадаваў герояў паэмы баладаў Адама Міцкевіча. Міцкевіч жа не толькі натхняў, захапляў, эстэтычна ўзбагачаў беларускіх класікаў. Ён іх творча ратаваў. І вот мы пераходзім да нашай асноўнай тэмы, як ён ратаваў нашых пісьменнікаў у гэтыя страшныя часы, 30-е гады, усходняя Беларусь. І пра гэта мы пагаворым зноў жа пасля невялічкай музычнай паўзы. Гэта быў танец Анітры з Пер'юнта. Анітра танцуе, у яе ўсё добра, але 90 гадоў таму назад было ўсё вельмі нядобра ў нас. Дык вось, калі нашыя паэты браліся перакладаць Адама Міцкевіча, дык мелі магчымасць у самыя складаныя палітычна цяжкія часы дастаткова смела выказацца аб той рэальнасці, у якой яны вымушаны былі існаваць. Як вядома, у 1930-е гады было толькі дзве магчымасці, каб хоць неяк творча захавацца. Першае, гэта сысці ў дзіцячую літаратуру, як это, напрыклад, ад пачатку зрабіў Янка Маур, а затым Тодар Кляшторны. Другая, гэта схавацца ў перакладах, што акурат і здзейсніла пераважная большасць ацалелых пісьменнікаў. Да 85-годдзя з дня смерці Адама Міцкевіча на старонках «Полымя рэвалюцыі» ў 11-м нумары за 1940 год з'явілася вельмі цікавая падборка твораў нашага героя. Перакладчыкамі выступілі Янка Купала, Якуб Колас, Максім Танк, Валянцін Таўлай, Міхась Клімковіч, Канстантін Тітоў. Аўтарам вельмі цікавага артыкула пра творчасць Міцкевіча быў Пятро Глебка. Якія ж вершы, балады і ўрыўкі з паэм былі выбраны для публікацыі? Падборка была вельмі нечаканая. Адкрываецца ўсё іранічна-містычнай баладай «Пані Твардоўская», якую Янка Купала пералажыў на беларускую мову яшчэ ў пачатку 1910-х гадоў. П'юць, ядуць і люлькі смаляць, гульням скокам даюць волю, ледзь карчмы ты не разваляць. Хі-хі, Ха-ха, гэй-жа, голля! У канцы стала Твардоўскі. выпнуў бруха, усіх мароча, П'е, крычыць, на чым свет боскі. туманы пускае ў вочы. Ён жаўнеру, што іграў з уха, усіх пергае, лезе драцца. Свіснуў шаблей каля вуха. І з жаўнера мае зайца. Адвакату з трыбуналу адгрызаў, што костку парта, пазваніў мачной памалу. Адвакат зрабіўся хартам. Шаўца абстрыкнуў у нос кароткі, да і лба прыткнуў 3 дудкі. Цмокнуў цмок і бочку водкі са лба вытачыў у мінутку. Тут, як водку піў з кяліху, у кяліху свет зрабіўся. Зірк на дно. Што за ліха? Ты чаго тут, куме, убіўся? На дне ў чарцы чорцік чорны. Істы немец круціць вочы, капялюк зняў, б'е паклоны і на дол з кяліха скочыў. Скочыў, вырас на 2 локці, нос як гачык, крывіць міну, гругановыя пазногці на яго нагах курыных. А, Твардоўскі, як душ, браття. Так сказаўшы вакол кружа. Што, не хочаш і пазнаці? Мефістофель я, мой дружа. То ж са мной на гары лысы, там, на скуры, на валоўі, аб душы рабіў запісы і свой подпіс даў крывёю. Чэрцям добра ў знакі ўеўся, бо як 2 гады пяройдзе, ты ў Рым прыехаць меўся, скуль да нас ты ўжо і поедзеш, а ўжо 7 год як свет шмуціш. Больш кантракт служыць не можа, пекла чарамі ты мучыш і забыў аб падарожжы. Але вось чакаў я леты, помста ўрэшце даканана. Рым завецца шынок гэтай, кладу арышт на вас, пана. Даць хацеў Твардоўскі цягу на сказ гэтакі чартовы, але
але той злавіў задягу. А дзе кажа гонар слова? Што рабіць? Чарга наспела, схопіў пекла тут і годзе. Ды і Твардоўскі знае дзела, так мазгі таму заводзе. Мефистофель, глянь ты толькі ў контракт, где пункт увидишь, пасля год во столькі і столькі, по мою душу, як прыйдзеш, буду право мець 3 разы запрагчы тебе ў работу. Ты ж найгоршыя приказы мусіш спомніць, што дае ты. Глянь, над карчмай маляванне, конь грывясты, хвост як вехаць. Тут жывым няхай ён стане, я хачу на ім праехаць. Біч з пяску скруці мне бесе, каб канямі ў чым пагнаці. Хорам вымурую лесе, каб было дзе папасаці. Гмах з арэхавых зярняткаў выстрай аж пад шчыт кранпаку. У ім з бародаў кладзі латы, крый страху насеннем маку. Глянь, цвічок такі прымерне, у цаль таўсты, даўгі ў трыцалі, ганіў кожан маку зерня па 3 гэткія ганталі. Мефістофель скочыў жыва, коня чысціць, корміць пое, суча доўгі біч са жвіру, і ўжо конь на пагатоўі. Сеў Твардоўскі, выпнуў жылы, узяў за повод, конь здаровы, знай, трымайся, што есть сілы. А тут глянь, палац гатовы. Так, выйграў прайдзі светам, да і работа ж другая. О, скупайся ў місе гэтай, а вада ў ёй, знай, святая. Чорт спужаўся, увесь сагнуўся, пот яго сцюдзёны крые. Што пан кажа, слуга мусіць? Чорт скупаўся аж па шыю, потым выскачыў як з жару, і Твардоўскага зноў страша. Я цяжкую вынес кару, але ты ў моцы нашай. Яшчэ раз і квіта будзе, будзе чорту тут нагонка. Глянь, вунь баба, як печ грудзі. Гэта, чорця, моя жонка. Я на год у Бельзазуба да цябе жыць застануся. А праз той час, моя люба, жыць з табой як з мужам мусіць. Прысягні ты ёй каханне, паслухмянасць і пашану. Зломіш хоць адно заданне, будзе умова скасавана. Ловіць гэта чорт паўвухам, а паўвокам сочыць самку, быццам бачам, быццам слухаў, і збліжаецца пад клямку. А Твардоўскі пры ім суча, нібы выпусціць баіцца. Скочыць дзюркай чорт ад ключа і дагэтуль скача гіцаль. Музычная пауза, Эдвард Грых. Под музыку Эдварда Грыга чорт наш скача, чорт наш круціцца, а мы працягваем далей. Дык вось, да вясёлага творчага пана Твардоўскага, які, як вы бачылі, умее здзіўляць сваіх сяброў нечаканымі імправізацыямі, фокусамі, чарамі. Памятаем, што і сам Міцкевіч умеў пацяшаць публіку дзівоснымі вершаванымі імправізацыямі. Як вы ўбачылі, з'яўляецца Мефістофель, каб забраць герояў пекла. Сітуацыя здаецца безвыходная. Д'ябал не падаецца ні на якія хітрыкі, не баіцца нават святой вады. Але пана Твардоўскага нечакана ратуе
уласная жонка. Так, Міцкевіч склаў гэтую жартаўлівую баладу і бадай выявіў тут сваё стаўленне да жанчын. У яго было нешчаслівае каханне адно, другое, трэцяе. У яго ў тым сэнсе былі, безумоўна, праблемы, і таму ён так вырашыў пажартаваць. Для Янкі ж Купалы тут галоўны не камічны момант з жонкай, а менавіта гэты самы момант, калі да цябе прыходзіць Мефістофель, а ў 30-е гады амаль да кожнага паэта, да кожнага другога ці трэцяга паэта-пісьменніка прыходзіў Мефістофель з карных органаў. Ён прадстаўляўся страшным словам, я прадстаўнік там ГПУ, я прадстаўнік яшчэ чагосьці такога страшнага, так? І вось тут можна уявіць, што замест пана Твардоўскага можна падставіць каго заўгодна: Алеся Дудара, Тодара Кляшторнага, Міхася Чарота. Янка Купала нездарма прапанаваў для полымя рэвалюцыі менавіта гэтую баладу. Так, Мефістофель можа прыйсці ў любы момант, можа паспрабаваць зацягнуць цябе ў сваё пекла, але ж, аказваецца, і яго можна абдурыць, напалохаць, перамагчы. Паэт, які захаваў унутраную творчую незалежнасць і свабоду, абавязкова пераможа любога Мефістофеля. Гэта вельмі важныя словы. Дзякуючы Адаму Міцкевічу, схаваўшыся ў прасторы перакладу яго быццам бы просценькай жартоўнай балады, Янка Купала змог выказаць вельмі важную, смелую і нечаканую для тагачаснага запалоханага грамадства думку. Любы д'ябал рана ці позна асуджаны на паразу. У той час, як песняра чакае перамога. Эдвард Грых. Адразу ж пасля пані Твардоўскай на старонках полымя рэвалюцыі мы чытаем уступ да паэмы «Конрад Валенрод» у перакладзе таго ж Янкі Купалы. Тэкст напоўнены трывожна-трагічным чаканнем немінучай бітвы, якая прынясе вялікае спусташэнне і гора нашаму народу. Пакуль жа перад намі своеасаблівае зацішша перад страшнай бурай, якое паводле перакладчыка нагадвае час бер'еўскай адлігі, што ў любую секунду можа абрынуцца новым вадаспадам рэпрэсій. Міхась Клімковіч з таго ж Конрада Валенрода прапануе для беларускага савецкага чытача баладу «Альпурга». Чаму менавіта яе? А таму, што ў ёй расказваецца пра тое, як мужны арабскі воін пранікае да захопнікаў іспанцаў і, ахвяруючы сваім жыццём, заражае іх усіх чумой. І вось цікава, чаму першы старшыня праўлення Саюза пісьменнікаў БССР, гэта так званы чыноўнік ад літаратуры Міхась Клімковіч, выбраў менавіта гэты урывак з Конрада Валенрода. Чаму ўвогуле з усёй багатай спадчыны Адама Міцкевіча ў полымі рэвалюцыі двойчы друкуюцца урыўкі з Конрада Валенрода? Адказ знойдзем у артыкуле Пятра Глебкі, які быў надрукаваны ў тым жа часопісе. Ідэя паэмы выклікала гарачыя спрэчкі. У чым жа яе сутнасць і ідэя? Конрад Валенрод, галоўны герой, быў калісь ліцвінам. У маленстве ў час нападу крыжачоў на Літву ён быў узяты ў палон. Там яго ахрысцілі і далі імя Вальтер Альфа. У замку, у якім ён выхоўваўся, знаходзіўся стары літоўскі вайдылот, народны пясняр. Ён абудзіў у Вальтера пачуццё любасці да прыгнечанай Літвы, і Альфа у час бойкі паміж крыжакамі і літоўцамі пераходзіць да літоўцаў. Ён пасяляецца ў літоўскага князя Кейстута і жэніцца з яго дачкой Альдонай. Тым часам напады крыжакоў на Літву не спыняюцца. Страціўшы усякую надзею адстаяць Літву сілаю зброі, Вальтер Альфа пад імем Конрада Валенрода ўступае ў ордэн крыжакоў, дабіваецца там пасады магістра і сваёю здрадою прыводзіць ордэн да пагібелі. А пасля гэтага яшчэ Эдвард Грых.
Беларускія пісьменнікі пачуваліся ў той час, бы той Конрад у стане ворагаў, крыжакоў, дзе нельга было сябе выдаць, але трэба было займаць пасады і чыны, дамагацца таго, каб да іх прыслухоўваліся, каб такім чынам, магчыма, спярша і не зусім заўважны і пакрысе, але як бы знутры не даваць загінуць нашай краіне і ратаваць сваіх суайчыннікаў. Менавіта Міхась Клімковіч быў адзін з тых, хто спрыяў вызваленню Наталлі Арсеньевай. Калі б ён не займаў высокую пасаду, наўрад ці б у яго это атрымалася. Менавіта Пятро Глебка ратаваў тэкст віленскіх камунараў Максіма Гарэцкага. А затым разам з Петрусём Броўкам дамагаўся ў канцы 1950-х гадоў вяртання з нябыту многіх беларускіх паэтаў. Менавіта Максім Танк, калі займеў сталінскую прэмію, змог дапамагаць і спрыяць зняволеным Пятру Бітэлю, яшчэ аднаму перакладчыку Адама Міцкевіча і Барысу Мікулічу. Максім Танк увогуле быў добрым анёлам-ахоўнікам для многіх рэпрэсаваных беларускіх дзеячаў. Менавіта Янка Купала і Якуб Колас змагаліся, на жаль, няўдала за тое, каб вызваліць легендарнага рэдактара нашай Нівы Александра Уласава, калі таго арыштавалі ў 1939 годзе. А яшчэ хачу прыгадаць, яшчэ ў 27 годзе і Янка Купала, і Якуб Колас падпісывалі лісты і з просьбай вызваліць Францішка Аляхновіча. Публікацыя адпаведных твораў Адама Міцкевіча ў полымі рэвалюцыі нумар 11 40 год. Беларускія пісьменнікі яскрава акрэслілі сваю пазіцыю. Адам Міцкевіч, як бачым, натхняў іх не толькі ў плане творчасці, але і ў тым, як можна супрацьстаяць гэтаму таталітарнаму бытаванню, у якім яны мусілі жыць, у якім яны мусілі выжываць і ратаваць сваіх. Як можна нават у самых неспрыяльных умовах ратаваць сваё. Ну а мы развітваемся з вами. Файных святаў, цудоўнага Новага года. Дай Бог у 2024 годзе нам усіх перамагчы ўсіх д'яблаў з такой жа элегантнасцю і лёгкасцю, як гэта зрабіў пан Твардоўскі з балады Адама Міцкевіча. Аптымізму, цудоўнага настроя, з Новым годам. Для вас працавала спадарыня Алена Баярова. Да пабачэння, да сустрэчы ў Новым годзе. Файная спадарыня Александра. Пан Янек і я, Васіль Дранько-Маюсюк. Гэта былі літаратурныя ночы. Убачымся ў новым 2024 годзе ў наступны чацверак. Надоўга не развітваемся пакуль і на развітанне Эдвард Грых.